сераду 2 сакавіка у Шаркаўшчыне адбылася 8-я справаздачна-выбарчая канферэнцыя грамадскай арганізацыі ветэранаў. 8-я отчетно-выборная конференция Шаркаўшчынской районной организации ветеранов объявляется открытой. Для ведения конференции необходимо избрать президиум. Я предлагаю в состав рабочего президиума внести следующие кандидатуры. Мерапрыемства праходзіла ў актавай зале сярэдняй школы нумар 1. У працы канферэнцыі ўзялі ўдзел 47 ветэранаў, а таксама прадстаўнікі мясцовай улады. В марте 2012 года мы отмечали 25-летие ее существования. Основными направлениями деятельности белорусского общественного объединения Пасля дакладу старшыні арганізацыі Галіны Філатавай пачалося яго абмеркаванне. Затым адбыліся выбары кіраўніцтва арганізацыі. Пасля чаго намеснік старшыні райвыканкама Юрый Васілеўскі павіншаваў Галіну Філатаву з перабраннем на пасаду кіраўніка арганізацыі. Награждается Филатова Галина Николаевна, председатель Шаркаўшчынского районного совета ветеранов, за многолетний добросовестный труд и активное участие в общественной жизни района. Поздравляю. Пасля заканчэння афіцыйнай часткі ветэраны змаглі паглядзець канцэрт, які падрыхтавала аматарскае аб'яднанне «Душэўная культура».